Вітаю вас, шановныя, сустрэліся мы зноў. Што цікавага я вызначыў за гэты час, а пагаворым мы на гэты раз пра Петруся Броўку. Народнаму паэту Беларусі літаратурная інтэлігенцыя адзначала сёлета 120 год з дня нараджэння. Ушанаваны наш класік, цэлая беларуская энцыклапедыя была названа яго імем. Вуліцы ў Мінску, Віцебску, Полацку, Гомелі і іншых гарадах названы ў яго гонар. А студэнты філагічнага факультэта БДУ нават атрымлівалі стыпендыю імя Петруся Броўкі. Нават ёсць музей, літаратурны музей. У Мінску знаходзіцца ён па вуліцы Карла Маркса 30. У Лідзі ж ёсць таксама літаратурны музей, дом Валянціна Таўлая. А ці праклаў, якія намаганні да ўшанавання памяці Валянціна Таўлая шаноўны Петрусь Броўка? З гэтым пытаннем я звярнуўся ў дом паэта. Гайда са мною! Завіталі мы ў бібліятэку пісьменніка дома Валянціна Таўлая. Наведваюцца сюды, чытаюць кнігі. Сярод іх на паліцах ёсць кнігі Петруся Броўкі і Петра Глебка. А на стале лісты тагачаснага дырэктара Лідскага краязнаўчага музея Мікалая Іванова. Ён звяртаўся да Петруся Броўкі, старшыні Саюза савецкіх пісьменнікаў БССР. А было гэта 18 лютага 1964 года. Ён назначыў, што ў гарадскім доме культуры горада прайшоў вялікі літаратурны вечар колькасці каля 500 чалавек і прысвечаны 50-годдзю з дня нараджэння беларускага паэта Валянціна Таўлая. У гэтым лісце ён пазначыў, што на мерапрыемстве прысутнічала жонка-ўдава паэта Лідзія Казлоўская, дачка Галіна, сястра Ніна, а таксама пісьменнікі Янка Абрыль і Якуб Міско. У звароце дырэктар Іваноў пазначыў, што выступоўцы і прысутныя ўнеслі прапанову, каб ідэалагічны аддзел Цэнтральнага камітэта Камуністычнай партыі Беларусі і Саюз савецкіх пісьменнікаў Беларускай ССР паўдзельнічалі на выхад у друк новага поўнага выдання твораў Валянціна Таўлая або перавыдаваць кнігу яго твораў у Мінску. У літаратурным музеі Петруся Броўка гэты ліст захоўваўся. Копія была перададзена ў дом Валянціна Таўлая. Аб тым, што гэты ліст быў зроблены дырэктарам музеем Івановым, супрацоўнікі дома Таўлая яшчэ даведаліся з ліста за 21 лютага 1964 года. Ён быў дасланы жонцы Таўлая Лідзе Сяргеевне ў рэдакцыю часопіса «Маладосць», дзе яна, між іншым, працавала. Гартаючы падшыўку газеты «Сцяг-праца», Лідская газета, або ранейшая называлася «Уперад», была знойдзена заметка за 8 лютага 1963 года пад назвай «Беларускія пісьменнікі ў Лідзе». На сустрэчу з перацоўнымі Ліды прыязджалі народны паэт Беларусі, лаўрэат Ленінскай прэміі Петрусь Броўка, пісьменнік Тарас Хаткевіч і Іван Грамовіч. З выключнай цеплынёй сустрэлі лічанне выступленне Петруся Броўкі. Пранікнённа і з хваляваннем гаварыў народны паэт аб вялікім шчасці літаратара тварыць для народа, аб імклівым бегу нашага жыцця. Затым Пётр Устіновіч прачытаў свой новы верш «Трубі, мой бор», і некалькі вершаў са зборніка «Адні ідуць». Шаноўныя, думаеце, я забыўся пра яшчэ аднаго вядомага класіка беларускай літаратуры? Ну, конечно, не, яму таксама спомнілася б 120 гадоў. Хто гэта такі? Да это Петро Глебка. А ці звязана гэта асоба з горадам Ліда? Да яшчэ як? Да яшчэ з Валянціном Таўлаем. Кніга тут таксама захоўваецца. Яшчэ ў далёкім 1940 годзе, 15 сакавіка, Петро Фёдорович Глебка прыехаў разам з Янкам Купалам сюды, калі класіка папрасілі наведацца яшчэ ў якасці кандыдата ў дэпутаты па Лідска-Слабадской акрузе нумар 306. Ён выступаў тут у кінотэатры «Эра», чытаў вершы перад прысутнымі. Ну, а другі ўспамін – гэта 1946 год. 16-17 верасня, калі ён з Валянціном Таўлаем і Владзіславай Луцевіч, жонкай Янкі Купалы, прыязджалі сюды. Валянцін і Владзіслава Луцевіч і зноў жа Глебка прынялі ўдзел у адкрыцці бібліятэкі імя Купалы. Глебка чытаў свае вершы і творы Купалы, забіў агляд вершаў будучых настаўнікаў
даў слушныя парады, захаваўся фотаздымак. Тут ён захоўваецца ў доме Валянціна Таўлая, дарэчы, на якім пазіраюць на нас Пятро Глебка, Владислава Луцевіч і зноў жа Валянцін Таўлай. Дарэчы, на сённяшні дзень у Цэнтральнай навуковай бібліятэцы імя Якуба Коласа Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі створаны мемарыяльны кабінет Пятра Глебкі. А можа, хто яшчэ памятае прыезды Петруся Броўкі і Пятра Глебкі ў Ліду? Наведайце дом Валянціна Таўлая у Лідзе і падзяліцеся з яго супрацоўнікамі незабыўнымі ўспамінамі. А куды я цяпер, шаноўныя? Вандрую далей праз лідскія пуцявіны, насычаныя паэтычнымі навінамі. Нікуды мы не дзенемся, мы хутка зноў сустрэнемся.